Штогод у апошнюю суботу красавіка сваё прафесійнае свята адзначаюць ветэрынарныя ўрачы. Яны прыходзяць на дапамогу жывёлам, праводзяць прафілактычныя мерапрыемствы лячэння і аперацыі. Пра свае працоўныя будні нашаму тэлеканалу распавяла галоўны ветэрынарны ўрач СП «Газавік Сіпакова» Юліана Сазоненкава. «Газавік Сіпакова» — гэта дом для больш чым 2200 кароў і 3680 галоў маладняку. І прасачыць за здароўем кожнай з іх пры такой колькасці задача няпростая. На працягу амаль 5 гадоў з ёй паспяхова спраўляецца гераіня нашага сённяшняга сюжэту. І іншай прафесійнай дзейнасці дзяўчына для сябе не ўяўляе. Я закончила Витебскую государственную академию ветеринарной медицины. По распределению попала в это хозяйство. Вот, распределилась я вместе с мужем, ну, будущим мужем. Нам дали дом, в котором мы сейчас живем. Вот, 5 лет тому назад, в 2014 году. Очень нам нравится, работаем. Вот. 2 года я отработала, и, видно, руководитель увидел во мне что-то такое необычное, что я смогу сделать что-то важное для хозяйства. Я стала главным ветврачом. У адрозненне ад некаторых іншых ветэрынараў, дзяўчына адразу вырашыла, што працаваць будзе менавіта з буйнымі жывёламі. І гэта няпроста, бо на ёй ляжыць адказнасць за здароўе ўсіх каровак у сельгасарганізацыі. В первую очередь я делаю обход, так как у нас два комплекса, МТК «Комаровка», МТК «Добрейка». Мы думаем, что запланировано на день. Вот. Ну и если это вакцинация, то, значит, могу присутствовать при вакцинациях. Если это лечение животных, то тоже. Потом подъезжаю в контору, там уже непосредственно работаю с документами. Мои как обязанности проконтролировать, чтобы везде был порядок, чтобы везде была чистота, чтобы ветврачи вовремя выполняли вакцинации, чтобы соблюдали санитарный день. Такая праца патрабуе акуратнасці і прафесіяналізму, і самае галоўнае — дабрыні і цярплівасці. А яшчэ ветэрынарам трэба быць уважлівымі, прыкмячаць кожны трывожны званочак у паводзінах каровы. І хай пасля аказанай дапамогі жывёлы не змогуць сказаць Юліане і яе калегам словы шчырай падзякі, дзяўчына ўсё роўна любіць сваю працу. Я люблю животных. Конечно, крупный рогатый скот – это животные, которые непосредственно нужно уход, забота. Мне нравится работать с телятками. Телятки – это как маленькие детки. За ними нужно внимательно смотреть, правильно выпаивать первую порцию молозива, чтобы было самое большое количество иммуноглобулина. Вот. Нравится смотреть, как они растут. Они как маленькие детки, они все чувствуют, понимают, с ними можно поговорить. Даже если настроение плохое, можно просто подойти, погладить, и сразу настроение поднимается. Для паляпшэння якасці працы наша суразмоўніца павышае ўзровень сваіх ведаў, чытае прафесійную літаратуру і знаёміцца з новымі медыцынскімі распрацоўкамі. Какие есть советы для тех, кто хочет поступить на ветеринара, связать свою жизнь с этой профессией? Знаете, я хочу сказать, что в первую-наперво вам необходимо приехать в сельское хозяйство, посмотреть, может быть, день просто вот посмотреть, как работает ветеринарный врач, потом для себя решить, готовы ли вы отдать частичку своей жизни вот на заботу о животных, на все, что происходит именно связанное с ветеринарной деятельностью. Нягледзячы на, здавалася б, невялікі стаж працы, Юліану можна назваць добрым спецыялістам. З гэтым сцвярджэннем згодныя як кіраўніцтва, так і старэйшыя калегі. Очень талантливый, грамотный специалист. Соблюдает все технологические процессы. Работаем согласно схем, утвержденной районным руководством, ну, главным ветврачом района. Значит, все делается по технологии. Это очень грамотный, отзывчивый человек. Ветэрынар у сельгасарганізацыі — прафесія добрая і ганаровая. У ёй няма выпадковых людзей, затое ёсць нялёгкія абавязкі і радасць ад праведзенай працы, вынік якой — здароўе і добрае самаадчуванне каровак, а значыць, смачнае і якаснае малако на нашых сталах.